Вітаю усіх! Зараз я знаходжуся на Казюкасе. Наприканцы я добраўся амаль до пачатку, не до самого пачатку, але близко до яго. І по дорозе бачыў просто сотні усялякіх намётаў, шапікаў, тут да халеры ўсяго. Вось. І мне стало цікаво, якія з іх самыя незвычайныя. І бо, шмат таких лавак, дзе больш-менш усё аднолькавае. Вось, але ж ёсць такія, якія я бачыў упершыню. І я вырашыў зладзіць такі маленечкі свой топ самых цікавых намётаў, якія ёсць на Казюкасе. Пойдзем паглядзім. Вось вельмі прыгожая кераміка. А вось такі намёт, у якім прадаюць качэлі. Нават качэлі можна набыць. А вось такія цудоўныя, вельмі незвычайныя талеркі. Мне вельмі падабаюцца яны. Прыгожа. Вось знайшоў нейкія неверагодныя такія вось люстры, валеныя з воўна. Вельмі прыгожа. Шмат ваўняных рэчаў бачыў у сваім жыцці. Вось такіх яшчэ не бачыў. А вось тут людзі танчаць. Здарыўся невялічкі монтаж і адбыўся адразу другі дзень. Ён ужо сонечны і гуляць по гэтаму кірмашу значна больш прыемна. Зараз будзем глядзець, што яшчэ тут ёсць. А вось тут лаўка са зброяй рознай. Броня висіць. Вось такія цікавыя ножы, топоры, шаблі і мячы. Ось тут продаюць прыгожыя акаріны. Розных колераў, памераў.
А вось тут у нас скварэшнікі самых розных цудоўных формаў. А колькі смачнай ежы! Просто сліна цячэ на кудысьці на дарогу прямо цячэ сліна, тому што немагчыма спакойна праз гэта ўсё праходзіць. Такія тыпу маскі з мешкавіны прыгожыя. Смешныя крыху. А вось тут напісана, што прадаюць піўны суп. А вось так прямо на месцы вендзяць рыбку смачную. Вось гэта даступнай будзе. Вось, а вось гэтая ўжо вэнджаная. А вось гэта насамрэч цікава. Упершыню бачу зялёнае піва з алівак. Вось яно. Абавязкова набуду бутэлечку. Трэба будзе пакаштаваць. А вось яшчэ прыгожая кераміка. Вось такія велізарныя свечы. Сяжныя. З такога памеру не бачыў ніколі, падаецца. А вось тут нейкія неверагодныя жывёлы. Такія. Ці драконы, ці змокі, ці хто гэта? Ну і, канешне ж, паўсюль прадаюць вярбу. Розную, вялікую, маленькую, высокую, нізкую. Шмат вярбы. Ну што, падводзім вынікі. Гаманец пустой, у заплечніку шмат смачнай ежы, цікавых дробязяў. Магу сказаць так, канешне, да халеры. Тут ёсць прыгожых твораў мастацтва і розных рэчаў. Ёсць шмат і кічу. Але ж не магу сказаць, чтоб я прям знайшоў нешта надзвычайнае такое, чаго ніколі не бачу. Ну, давайте паспрабуем маленечкі топ-5. Зараз злажу з таго, што мне больш за ўсё спадабалася і чаго я дагэтуль, мабыць, не бачыў. Па-за катэгорыяй піўны суп, але мне не атрымалася яго пакаштаваць, таму не ўключаю. На 5-м месцы скварэшнікі. Вось такія. На 4-м месцы паукі з жалеза. Страшна. На 3-м месцы піва з аліўкамі. Вельмі смачнае, дарэчы, я яго пакаштаваў. На 2-м месцы гадзіннікі з усяго, што трапіла пад руку. І на 1-м месцы вельмі прыгожыя валеныя абажуры з воўна. Ну, канешне, я не мог прайсці міма і не набыць сабе вось такую прыгожую вярбу. Памятаю іх з дзяцінства, калі
Был маленькі, бабуля іх прывозіла. Я тады яшчэ не ведаў адкуль. Потым высветлілася, што гэта яна ездзіла на Казюкас амаль кожны год. І у нас дома стаяла шмат вось такіх прыгожых кветак. Ось. На гэтым усё. Пакуль. Kad prepiraj, ne rača dognatek taj gira, ronda drila, la no mai, mira, mira,